Крэмень, Парыж фарбавых вітражоў. Па кліканні і фанетычна, і семантычна гучыць упарта і мэтанакіравана. Чалавека вядзе творчасць праз усё, што можа хаця неяк перашкаджаць развіццю і зачыняць дзверы. Пінхус Крэмень дзверы адчыніў даволі ўпэўнена. Яму нават не спатрэбіліся ключы. Адно толькі жаданне вучыцца ў Парыжы падштурхнула да нелегальнага пераходу мяжы. Стройкі суцін, крыменькі коін, ён самы першы паспрабаваў парызкі мёд вулля і затым рэкамендаваў сябрам таксама паляцець да араматных кветкавых палёў французскага мастацтва. Прыкладна год Пінхус Крэмень атрымліваў акадэмічную адукацыю ў Парыжы. Далей жа сканцэнтраваўся на ўнутраным пошуку, чаму спрыяла супольнасць творчых і здольных да самых смелых эксперыментаў людзей. Крэмень-мастак, чые фарбы застывалі ў скульптуры, прытым дынамічна, а потым зноў рассыпаліся шклянымі пацеркамі на карцінах, адлюстроўвалі танец эмацыйнага ззяння. З яго халстоў глядзяць вітражы мастацкага ўяўлення, праз якія так натуральна льецца святло і выступаюць цені жыцця. Нескажальнае, такое, як ёсць навакольнае, але ў кавалках, рассыпаных мазаікай фарбаў. Яго мастацкі стыль бы выяўляе дыфракцыю акадэмічнага, разбурае ўсталяваныя абрысы дзеля адкрыцця патаемнасці адчуванняў і самай сакрэтнай размовы паміж людзьмі словамі мастацтва. Назва тут зноў жа будзе недарэчы, бо перадаць словамі тое, што мастак выяўляе пэндзлікам, гэтак жа рызыкоўна, як перакладаць з мовы на мовы філосафаў, да поўнага скажэння ўкладзеных сэнсаў. Пінхус Крэмень распрацаваў свой алфавіт, і камунікацыя вядзецца праз позіркі. Далей болей. Выставы і салоны, і вось ужо мастак з беларускай вёскі робіцца паспяховым, а яго карціны цікавымі для калекцыянераў. Гэта значыць толькі адно. Пінхус Крэмень змог стварыць скрыпт, які адгукаецца ў сэрцы, бо, падаецца, сэрца болей здольнае да разумення такой шкляной жыццёвай споведзі. У 1923 годзе зноў здараецца дэбют, толькі ўжо ў выглядзе першага кантракта з арт-дылерам. Далей шэраг асабістых выстаў, праз якія найбольш эфектыўна распаўсюджвалася мова Пінхуса Крэменя.